Вітаем вас, сябры! Як кажуць, у нас зноў усе дома. Кірыл нарэшце вярнуўся на сваё законнае месца ў нацыянальным хіт-парадзе. Сябры, толькі тут, разам з намі можна пачуць нашы народныя песні ў новым арыгінальным гучанні. Мы хутка пачнем падводзіць вынікі штотыднёвага галасавання. Але ж на пачатку нагадаем пра наш сайт www.беларусь.бай. Менавіта там вы выбіраеце песні, якія вам падабаюцца. А зараз мы, Вольга Сацюк І Кірыл Ермакоў, пачынаем наш музычны марафон. А вы, як звычайна, слухаеце і працягваеце галасаваць. А вось і першая нечаканасць тыдня. Апошняя развітальная гастроль сёння ў гурта «Неруш». Куды толькі не каталася крэмпавае колеса ў нашым хіт-парадзе. І вось дакацілася. Слухаем і танчым пад гурт «Неруш» у апошні раз. Дэбютантка хіт-параду Вольга Змуршчык пакуль высока не ўзнялася. Сёння ў Вольгі апошняе, 14-е месца. Але, як кажуць, трэба з чагосьці пачынаць. Наколькі паспяховым будзе далейшы лёс песні, гэта, сябры, залежыць толькі ад вас. Кусок хлеба положу, а ты, сердце, ходи, меня верно люби, сердце мое, ягда тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да не добрые такие, сердце мое, сердце мое.
ты до мяне не ходи, тебе пек. Шчыра кажучы, пытанне дары «што рабіць» ужо злёгку намазоліла вушы. Колькі разоў адказвалі галасаваць і толькі галасаваць. А песня ўсё адно на апошніх радках хіт-параду. Ну і хоць не вылетае адсюль, і то добра. Сёння дары на пачэсным 13-м месцы. А что, маменька, робить? Кину миленький любить. Иди, Доня, до гаю, шукай зелью разную. Я до гаю не дошла, а уже зелейка знайшла. Выкопала короня с-под белого каменя. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Вымыла на раце, высушила на руце, приставила до печи. Ты сказала 3 речі: кипи, кипи, коронець, покуль прийде молодець. Я ще корень не вкипів, а вже барин приляців. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Не чаруй же ты мяне, а чаруй майго коня, а чаруй майго коня, будешь милая моя. Я не умею чаровать, только умеет моя мать, только умеет моя мать к себе хлопцев засыпать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй. Яшчэ одно пачэснае месца хіт-параду, 3-е з канца. Сёння дасталося Алёне Ланской. Становішча, канешне, не самае паспяховае, але ж ёсць куды рухацца далей. Для кожнага артыста заўсёды цікава знаходзіць новыя вяршыні ў сваёй творчасці. Ой, да гусли ударили, ой, да гусли ударили, ой, ударили, ударили, ой, ударили, ударили. Да промянем ладу баяли, да промянем ладу баяли, ой, баяли, баяли, ой, баяли, баяли. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй,
Далей у хіт-парадзе будзем слухаць Валеру Звераву, маладую спявачку, якая ўжо заявіла пра сябе канкурэнтам сваім яркім вакалам і ўпэўненасцю. Але ж пасунуць кудысьці гэтых канкурэнтаў пакуль не надта атрымоўваецца. Сёння ў Леры толькі 11-е месца. Сябры, зараз у мяне будзе асабістая просьба, і я спадзяюся, вы адгукнецеся. Звярніце ўвагу на новую песню Олі Сацюк, як удзельніца яна зусім нядаўна ў хіт-парадзе. А месца ў яе чароўнай песні чамусьці толькі 10-е. Можа, вы б яшчэ раз прыслухаліся?
хіт-парадзе самая юная ўдзельніца. Крысціна Святлічная працягвае шчымліва спяваць пра квітнеючы вішнёвы сад. Пэўна, як і мы, чакае вясну. Сябры, яшчэ месяц і будзе ўсім нам пачатак вясны. А вішневы сад ёсць і зараз. Сёння песня Крысціны на 9-м месцы. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Казала я, милый твоя, зірні зара ўжо узышла. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, і дзе была. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, і дзе была. Не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Коса расплецена тому, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла адна, а ён другую праважаў. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла адна, а ён другую праважаў. А вось тут мне вельмі цікава, і хто ж гэта такі дзёрзкі выцеснуў Ганну Благаву з тройкі лідараў? Толькі Ганна дабралася да высокага месца, як тут жа і канкурэнты набеглі. А Ганне зноў пачынаць усё па новай. З сённяшняга 8-га месца і да вяршыні хіт-параду. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своей матуле поклонюся я. Кланяюсь тебе, мама, что будила меня рано. Больше не будешь, не будешь. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своему татулю поклонюся я.
Нарэшце дачакаліся. А то і ўсё стаім, нешта гаворым, а хочацца яшчэ і патанчыць. Песня Алены Грышановай – гэта якраз тое, што трэба. Сёння Алена на 7-м месцы. І мы прапануем вам адрывацца разам з намі. Далей у хіт-парадзе будзем слухаць гурт, які умее знаходзіць свой асаблівы падыход да кожнай песні. Гэта і эмоцыі, і майстэрства выканання, і, канешне, чароўная скрыпка. Гурт Янкі сёння на 6-й прыступцы. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога.
Чтобы мать не знала, с кем ночевала. Чтобы мать не знала, с кем ночевала. Гурт «Дразды» працягвае пошукі новага дому ў нацыянальным хіт-парадзе. Сёння хлопцы ўладкаваліся больш высока, чым тыдзень таму. Пэўна, паспрыяў прыход Віталя Карпанова да нас у госці. Сёння ў вясёлага гурта 5-е месца ў хіт-парадзе. Сябры, а зараз я скарыстаюся магчымасцю і скажу вам вялікі дзякуй за ўсе вашы галасы. І за тыя, што былі на мінулым тыдні падчас фінальнага адбору на Еўрабачанне. І за тыя, што падтрымліваюць маю песню ў нацыянальным хіт-парадзе. Сёння Сонейка на 4-й прыступцы. Слухаем! Свет
Галочки качаючи, пісеньки співаючи. Ой да люлі, ой да люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой да люлі, ой да люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой люлі да люлі, ой люлі да люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой люлі да люлі, ой люлі да люлі. Песеньки співаючи, свято зустракаючи. Ой да люлі, ой да люлі. Святі сонечка, каб нам було тепленько. Ой да люлі, ой да люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой люлі да люлі, ой люлі да люлі. Для наших хляборок робить сонце поворот. Ой люлі да люлі, ой люлі да люлі. Прыступка за прыступкай, і мы дабраліся да тройкі лідараў. Штосьці мне падказвае, што сёння тут будуць сюрпрызы, бо Яна Старцева на гэтым тыдні не на другой, а на трэцяй прыступцы. Гэта значыць, у тройку зачасаўся хтосьці новенькі. Хто хутка даведаемся, а зараз слухаем адну з самых прыгожых романтычных балад. За кого я сохну, за кого я вяну, прийде вечорочок, на кого я гляну, гляну на колечко, заболит сердечко, гляну на другое, мое сердце ноет. За кого я сохну, за кого я вяну, за кого я сохну, за кого. Прилягла поспати, ды приснився сон, та мяне мой милий у тим сне прийшов. А як я прочнулась, а яго нема, на правой рученьке малое дитя. За кого я сохну, за кого я вяну, за кого я сохну, за кого. Ты думаешь, милый, что я пропаду? Я свое дитятко сама прокормлю дитятко, а я й буду жить. А ты, мой миленький, будешь век тужить. За кого я сохну, за кого я вяну, за кого я сохну, за кого.
Я ўжо адчуваю, як пасля сённяшняга хіт-параду пачнуцца тэлефонныя званкі і каментарыі ў інтэрнэце з тэкстам. І за што ж вы так з Віталём Пракаповічам? Сябры, мы тут пры чым? Гэта ж вы галасуеце. Вось сёння і атрымалася. У Віталя Пракаповіча другое месца хіт-параду. Ратуйце, хто можа! При дорозе девка жито жала, у бяжалой крыниченьки коника пувала, у бяжалой крыниченьки коника пувала. Коник сивый воду пije, дороженьку чує, а Бог знає, Бог ведає, де казак ночує. А Бог знає, Бог ведає, де казак ночує. А ночує казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маті, кліча вечераті. Прийшла яго родна маті, кліча вечераті. Вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вечераць, дзе дзяўчына міла. А я пайду вечераць, дзе дзяўчына міла. Утопіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломае. Ходит девка по бережку, ручоньки ломае. Не ломай ты, девка, ручок, кольца, ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Вось і тыя, каму трэба падзякаваць за доўгачаканыя змены на вяршыні хіт-параду. Тыдзень таму гурт «Наві» зрабіў амаль немагчымае ў нашым хіт-парадзе, калі ўзняўся з апошняга месца ажно на 4-е. Ну а з 4-го на 1-е было ўжо рукой падаць. Слухаем трыумфатараў тыдня. Гурт «Наві» з песняй «Мядзведь». Дым медведь рыкае, будет тебе девонька, ты свекровь лихая, будет тебе девонька, ты свекровь лихая. Ты няхай рыкае, ты няхай гукае, ты няхай лихая, я сама такая. Ты няхай лихая, я сама такая.
говорити, будеш наравіти, а буде кричати, будеш ти мовчати, а буде кричати, будеш ти мовчати. Я тому медведю сало день подкину, а свою свекровку у перину кину, а свою свекровку у перину кину. Медведю, ды хоть разорвися, спи, моя свекровка, ты хоть не прочнися, спи, моя свекровка, ты хоть не прочнися. Лесе, лесе, ды медведь рыкая, будет тебе девонька, ты свекров лихая, будет тебе девонька, ты свекров лихая. Сябры, вось таким был музычны тыдзень на телеканале «Беларусь-3». Далее все отбывается по знаёмым сценарии. Мы обнуляем голосы, и вы зноў выбираете своих фаворитов. Удзельнікі хіт-параду чакаюць вашых галасоў на сайце 3беларусь.бай. Заходзьце ў інтэрнэт і падтрымлівайце родную музыку. І пакуль мы яшчэ не развіталіся, прадставім вам новага удзельніка. Ён хоць і юны выканаўца, але ж дамагацца поспеху ўмее лепш за іншых. Вітаем у нацыянальным хіт-парадзе Руслана Асланова! І на гэтым усё. Сустрэнемся на наступным тыдні. Добрага вам настрою! І прыгожых песень. Бывайте! С того боку озера расте верба зелена, а на той вербашце, на той зелененькой соловейка спявае. Невяліка пташачка, а восім дазналася, што тры хлапчыны у адну дзяўчыну моцна закахаліся. Каже, як Бог дасть, а третій каже, моя дороженька, чому така сумная? З того боку озера расте верба зелена, а по той вербашкой, по той зелененькой